Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сябры, дзяліцеся, што цікавае вы паспелі зрабіць на канікулах. Я прачытаў некалькі навуковых кніжак. Ад цябе я іншага адказу і не чакала, разумнік. А я дапамагала бабулі гадаваць сабачак і коцікаў, якіх яна выратавала. О, малайчына, Веранічка, мы табой ганарымся. Кася, а ты чым пахвалішся? Ой, я шмат чаго паспела. Але самае галоўнае, мы з сяброўкамі наведалі зоопарк. Здорова! І хто з насельнікаў табе больш за ўсё спадабаўся? Ды мне літаральна ўсе звяры спадабаліся. Там іх много. А хто цябе больш за ўсіх уразіў, Кася? Ну, мне не складана здагадацца. Жывёла самая большая па памерах. Думаю, Кася, мы здагадаліся, каго ты маеш на ўвазе. І каго? Самы вялікі ў нашым зоапарку зубр. Між іншым, гэты волат сімвал нашай краіны. І не здарма. Ён такі магутны. А я пра зуброў шмат чаго ведаю. Дык не хваліся, разумнік. А давай знаём нас з гэтымі волатамі бліжэй. Зубры, якіх яшчэ называюць царамі беларускіх звяроў, здзіўляюць сваім памерам. Дарослы самец важыць каля тонны, а вышыня яго каля 180 сантыметраў. Ого! Гэта, між іншым, рост высокага мужчыны. Сапраўды велікан. Шырокая і магутная пярэдняя частка тулава, горб на спіне, сам увесь пакрыты густой, доўгай, цвёрдай поўсцю, а яшчэ грыва, барада. Выглядае зубр страшнавата. Яшчэ гэтая сур'ёзная зброя, вялікія вострыя рогі. Слушная заўвага. Ёсць нават версія, што назва жывёлы паходзіць ад слова «зуб», якое ў славянскіх мовах азначала любы востры прадмет. Уяўляю, што будзе, калі такі здаравяк адправіцца на паляванне. Кася, зубры ні на каго не палююць. Яны абсалютна бяскрыўдныя стварэнні не толькі для чалавека, але і для іншых насельнікаў лясоў і стэпаў. Няўжо гэтыя веліканы траваедныя? Менавіта. Харчуюцца жывёлы травяністымі і драўняна-хмызняковымі раслінамі. Ого! І колькі ежы такому волату трэба ў дзень? Каб быць здаровым, рухавым і энергічным, гэтая масіўная жывёла з'ядае каля 40-60 кілаграмаў расліннай ежы і выпівае 50 літраў вады ў дзень. Ого! Вось гэта дыета! Улетку зубры сілкуюцца пераважна ягадамі і травой. Увосень грыбамі, жалудамі, ляснымі арэхамі і лістотай. А зімой жа ўсяго гэтага няма. Узімку жывёла пераходзіць на кару дрэў, а таксама знаходзіць у снезе засохлую траву з дапамогай вострага нюху. Ого! У іх яшчэ нюх выдатны. Вось дык незвычайныя жывёлы. Лесік, паглядзі, а чаму зубр ласуецца снегам? Ён вырашыў, што гэта марожанае? Не, Кася, зубры зімой сапраўды ядуць снег, але не як ласунак, а каб папоўніць недахоп вадкасці. Ой, зубрыкі, пачакайце, я падыйду да вас бліжэй. Кася, не трэба гэтага рабіць. Ой, Лесік, куды яны пабеглі? Я ж хацела проста пазнаёміцца. Кася, зубры буйныя, але даволі палахлівыя жывёлы. Калі ўбачаць чалавека, адразу ўцякаюць. Прабачце, зубрыкі, я не хацела вас напалохаць. Ну і ну, глядзіце, буйныя, а такія хуткія і спрытныя. Гэта ты правільна прыкмеціла, Кася. Зубры здольныя пераскочыць загарадзь вышынёй больш за 2 метры. Сапраўдныя спартсмены! Яшчэ жывёлы спрытна ходзяць па стромкіх схілах, добра плаваюць і без праблем перамяшчаюцца па багністай глебе. Вось дзівосы! Не чакала ад велікану такіх здольнасцей. Між іншым, зубры – адзіныя дзікія быкі, якія захаваліся ў Еўропе да нашага часу. Так што мы можам ганарыцца, што ў Беларусі жывуць такія раскошныя, моцныя і старажытныя жывёлы. Дзякуй за цікавае і пазнавальнае знаёмства, Лесік. А мне чаму не дзякуеш, Веранічка? Гэта ж я падказала Лесіку, з кім трэба пазнаёміцца. І табе дзякуй, Кася. Вось цяпер усё справядліва.
і ми можемо протягувати доброранок. Будем. Глядіть ранішній мультик. А чому ні? Мультфільм, сябри. Сябры, а вам подобаецца зіма? Мне падабаецца вельмі прыгожа, калі ўсё вакол, і дрэвы, і дамы пакрыта белым покрывам. А калі яшчэ ва ўсіх дварах стаяць розныя зімовыя прыгажуны, снегавічкі, гэта яшчэ і весела. А між іншым, прырода сама ўмее ствараць фігуры са снегу. Падобнае да снегавічкоў? Быць не можа. Кася, я таксама лічыла, што снежныя фігуры могуць ляпіць толькі людзі, але Лесік ніколі нічога не выдумляе. Калі так, разумнік, зараз жа прадэманструй нам фігуры са снегу, да якіх не дакраналася рука чалавека. З задавальненнем. Для гэтага мы адпраўляемся ў Японію. Ого, колькі фігур са снегу, проста незлічоная колькасць. А іх дакладна не людзі зрабілі? Дакладна, Кася. Велічныя схілы гары Дза у цэнтральнай Японіі штогод становяцца арэнай дзіўнай прыроднай з'явы. І як атрымліваюцца гэтыя снежныя фігуры? Іх ствараюць халодныя, насычаныя вільгаццю ветры з Сібіры. Яны нясуць драбнюткія кроплі вады, якія імгненна замярзаюць на соснах. Дык гэта замерзлыя сосны ў лядовых коканах? Менавіта так. Потым на ледзяныя галіны асядае падаючы снег, і атрымліваюцца велічэзныя белыя постаці. Толькі ў адрозненне ад знаёмых нам снегавікоў гэтыя фігуры выглядаюць страшнавата. Таму японцы і называюць гэтых волатаў снежнымі пачварамі або джухё. Дзіўна, відовішча адначасова страшыць, але і захапляе. Ой! І паглядзець на яго штогод адпраўляюцца тысячы турыстаў з розных куткоў свету. Да месца пражывання джухё пракладзена канатная дарога. Уяўляю, якое неверагоднае відовішча убачыць мноства снежных волатаў з вышыні. Паміж джухё можна і прагуляцца ці сфотаграфавацца з імі. Ой, не, мне такое не падабаецца. Чаму, Кася? Джухё здаюцца мне зачараванымі істотамі, прычым даволі небяспечнымі. Кася, не выдумляй. Кажу табе, гэта проста прыродная з'ява. Ой, веру, Лесік, веру, але прапаную хуценька вяртацца ў добраранак. Ой, як напалохалася Кася. І ніколечкі не напалохалася. Я проста адказна вядучая і сачу за часам. А час падказвае, што зараз трэба ўключаць дзеткам чарговы мультфільм. Як скажаш, Кася. Вяртаемся і глядзім. Сябры, а вось адкажыце, вашым хатнім гадаванцам падабаецца музыка? Мае коцікі з задавальненнем слухаюць розныя песні разам са мной. У іх нават ёсць любімыя трэкі. А чаму ты пытаешся, Кася? Таму, што хачу пазнаёміць вас з сабачкам, які наведаў канцэрт. Ого, цікава будзе паглядзець на чатырохлапага аматара музыкі. Бачыце, як сабачку падабаюцца музыканты. Так. І больш за ўсіх барабаншчык. А на памяць пра тое, што ён наведаў канцэрт, сабачка папрасіла ў барабаншчыка сувенір. О, а што? Многія хочуць, каб у іх захоўвалася рэч ад любімых музыкантаў. Які выхаваны сабачка, не перашкаджае музыкантам, робіць усё моўчкі. Толькі памахвае хвастом у рытм любімай кампазіцыі. Карацей кажучы, сабачка атрымала ад канцэрта самыя станоўчыя эмоцыі. І падарыў іх усім гледачам добраранка. Прапаную працягваць у тым жа духу. Сябры, зараз станоўчыя эмоцыі вы атрымаеце ад прагляду чарговага мульціка. А зараз час развітвацца. Мы жадаем усім цудоўнага дня. Карыснага і паспяховага. А самае галоўнае – вясёлага. А зараз давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце!